Добрый день, я вучень 11 класса Гаинской средней школы Логойского района. Запрошаю вас у наш музей «Історія вёскі Гайна». Першая причина наведаць наш музей – это познать загадки старожитной вёскі Гайна. Упершыню вёска Гайна упоминается в исторических краніцах сувязью з заснаваннем тут католицкой парафии и костела, одного з першых на территории Беларуси. У той час вёска носила назву Айна. Назва походит от балтского Айна. Вёска з'являлася центром волости, якая называлася Айніцкай. Шэраг гістарычных крыніц 15-16 стагоддзяў паведамляюць, што ў 1386 годзе Ягайло ахрысціў балтаў, якія пражывалі паблізу Айны, і заснаваў тут касцёл на месцы былога панскага капішча. Асаблівае месца ў нашым музеі надаецца Великай Айчыннай вайне. Пазнаёміцца з Великай Айчыннай вайной і з яе наступствамі – гэта другая прычына зазірнуць у наш музей. Напердадні вайны Гайна заставалася трэцім па велічыні населеным пунктам Логойского района. На досвідку 22 червня 1941 года гітлерская Германія почала вайну супраць Советского Союза. Першай прыняла бой Брестская крепость, у якой медсестрой служила Вера Харецкая. У першую боевую раніцу Вера помогала пораненным бойцам на позициях пограничников. Когда она помогала пораненному пограничнику, ее забила автоматной чарой. Война застала многих наших земляков у частях девичьей армии. Адам Пунтус служил в Украине. При обороне Киева был поранен у кастрычніку 1941 года. За мужнасць, проявленую в гэтых боях, ён быў узнагароджаны орденам Чырвонай зоркі. За баі пад Харковом Адам атрымаў другі свой орден, а трэці орден уручыць не паспелі. 30 сакавіка 1942 года баявы камандзір загінуў у баі за сяло Артёмаўка. Наш земляк загінуў, калі яму не было 25 гадоў, але паспеў шмат зрабіць, каб наблізіць перамогу. Акрамя гэтага, вы можете назіраць экспанаты военных часов. Несумменным гонором и самым знакомитым выпускником Гаинской школы является Нил Симонович Гілевич, імя якога вядома кожнаму беларусу. Пазнаёміцца з малавядомымі звесткамі жыцця Ніла Гілевіча – гэта ўжо трэцяя прычына наведаць наш музей. Нарадзіўся Ніл Гілевич у вёсцы Слабода 30 верасня 1931 года. Шматдзетная сям'я Гілевічаў вызначалася тым, што бацька член партыі, актывіст, вельмі любіў чытаць, таму сваім дзецям ён даваў незвычайныя для вёсцы імёны герояў любімых кніг: Ліна, Леў, Ніл, Марат, Савір і Дзея. А ў 1946 годзе сямікласнік Гілевіч пасылае адзін з сваіх вершаў, які пачаў пісаць яшчэ ў школе, у часопіс «Бярозка». А ў 1947 годзе Ніл поступае ў Мінскае педвучылішча і працягвае складаць вершы. Усяго ж Ніл Сімонович Гілевіч з'яўляецца аўтарам больш за 80 кніг паэзіі і літаратуразнаўства. Чекаем вас у нашем музее «История вёскі Гайна».